Прывітанне ўсім! Я Ёрш Уладзіслава, вучаніца 11 Б класа сярэдняй школы нумар 12 горада Слуцка. Прыгожая, прамяністая, шматграная, чароўная, пяшчотная, самабытная, калі трэба, рашучая, незалежная, трапяткая, чулая, высакародная, мудрая. Так бясконца можна гаварыць пра сучасную жанчыну. Яна сапраўды розная, гэтага патрабуе час. Яна прафесіянал, а разам з тым маці, жонка, дачка. Я думаю, гэта ўсё пра маю маму, якая працуе педагогам у нашай школе. Я заўсёды здзіўляюся, як яна спалучае ў сабе ўсе гэтыя ролі. На ўсё ў яе хапае часу. Вялікая адказнасць за будучае краіны ляжыць на сучаснай жанчыне. Увесь людскі род залежыць ад яе, ад жанчыны-маці. Такі закон прыроды маці. І ў ім ёсць сэнсу глыбіня. Раней, чым першы смех дзіцяці, ты доўга чуеш плач штодня. Ягоным смехам, словам, спевам пасля умудрэеш, а спярша патрэбен плач, каб болей спелым магла напоўніцца душа. І колькі ты жывеш на свеце, спакон вякоў, здавён даўна, ты сэрцам там, дзе плачуць дзеці, бо дзеці слёз не льюць здарма. Бо ім ці страшна, ці балюча, ці душыць крыўда, не сцярпець. Ад шчасця слёзы ў іх не льюцца, ад шчасця хочацца ім пець. Ты, маці, ты на ўсё гатова, усё змагчы, усё аддаць, адно б вясёлых і здаровых дзяцей пад сонцам аглядаць. Таму сабе ты ў долі просіш. Зусім не шмат, зусім не шмат. Над галавою неба просень, ды ў дзецях лад, у дзецях лад.